Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамова. І працягнем мы абмяркоўваць усё, што адбываецца вакол нас с Ільёй Дабратворам. Добрый дзень, Ілья. Вітаю. Ну што ж, я просто апусціў, можа быць, усе рэгаліі, каб больш людзям, якія, можа быць, не ведаюць асабіста цябе ці не ведаюць сітуацыю, я просто нагадаю, што Ілля з'яўляецца як сябрам партыі БНФ, журналістам, фрылансерам і таксама паліттэхнолагам, былы ўжо фактычна паліттэхнолаг выбарчага штаба Валерыя Цапкалы, які з'ехаў буквально днямі з Беларусі. Ілля, давай пачнем з самага такого пачатку. Што стала апошняй кропляй, якая прымусіла цябе прыняць такое даволі складанае, як па мне, рашэнне і з'ехаць з Беларусі? Ну, на жаль, я да апошняга супраціўляўся, я был супраць таго, каб з'язджаць. Але калі ёсць выбор альбо турма, альбо Варшава, то лепей выбраць Варшаву, безумоўна. І, на жаль, я вымушан был з'ехаць. Па-першыню, мне не давалі працаваць як журналісту ў Беларусі. Па-другое, меня выклікалі ў СК, следчий камітет, і уже пачалі цікавіцца маім удзелам, так званым удзелам в тых событиях, якія адбываліся ў Беларусі верасні, падзеях тых. І я выбрал все-таки шлях эміграцыі, ён цяжкі, я разумею. Дзяцей я не мог кінуць, і для будучыні дзяцей, напэўна, Польша лепей краіна, чым Беларусь зараз. Але калі прыгадаць ўсё ж такі, што ты журналіст і ты на ўсіх гэтых мерапрыемствах калі і прысутнічаў, то у якасці менавіта журналіста, які выконваў сваю працу, я прынамсі ні разу не бачыў цябе падчас такіх акцый там са сцягам, з плакатам там, ці які б там лозунгі нейкія крычаў. Чалавек выконваў сваю журналісцкую працу. Якія тебе прэтэнзіі, я маю на ўвазе, ці былі нейкія доказы, ці просто беспадстаўныя наезды? Яны всіх журналістаў зараз лічаць удзельнікамі, бо на меня складзена было 4 протакола адміністратыўны за гэты падзеі, і агульны штраф там был порядка 300, напэўна, базавы. Вось, у меня была канфіскавана тэхніка, то бок, працаваць... Яны чамусьці лічаць всіх, хто здымаюць. Я сапраўды лічу, што этычны кодекс забараняе журналістам прымаць некую... Калі ты прыйшоў на акцыю, ты здымаць, то ты павінен здымаць. І таму, я не парушаў гэта, безумоўна, я нідзе не был удзельнікам. А то, што выціскаюць, Зміцер, на жаль, я мяркую, што наступным крокам будзе тое, што выціснуць цябе таксама з Беларусі, бо журналісты для ўлады гэта сведкі. І сведак крымінальны рэжым не любіць, ён сведак зачышчае. То, што мы бачым па Тутбаю, і, дарэчы, тое, што я казаў в іншым эфірі, бо мне прапанавалі таксама працаваць на платформу дзяржаўную, якая зараз дзяржава рыхтуе замест Тутбая, то бок гэта такі будзе праект, в тым ліку з камерцыйнай пляцоўкай. І я в тым ліку браў час, каб памеркаваць, але я не буду працаваць на рэжым Лукашэнкі і супрацоўнічаць з ім. Можна я пераб'ю, Ілья, а можна больш падрабязна, як гучала гэтая прапанова і што казалі? Тут вот шыкоўнае месца працы, ці неважна, якая там праца, галоўная, мы тут цябе выведзем з-пад абвінавачванняў, то есть вот як гучала гэтая прапанова?
Ну, гэта прапанова менавіта як Воскресенскаму, то бок была зроблена працаваць рэдактарам партала, які бы эміцировал незалежную журналістику, то бок, ну, незалежны, быццам бы незалежная медіа. На самой справе, як бы, ну, гэта была бы просто эмітацыя дзейнасці. Ну, зразумела. Такім чынам, гэта асабіста табе хто агучыў гэтую прапанову? Ну, я як бы не буду казаць, но гэта праўладны, то есть гэта прапанова была ад праўладных экспертаў, тых лідараў так званых праўладных, тому что ты ведаеш, Дмітр, што я общаюсь з усімі, і як бы я стасуюсь з усімі, я прыхільнік дыалога, даже не глядзячы на тое, што рэжым, як бы ён фашысцкі, по-іншаму не кажаш. Але я мяркую, што все равно трэба перамаўляць з імі. Вось. І гэта амаль негдзе месяц таму гучала прапанова, і я ведал, што тут баю ўсё. То бок, ну, я ведал ужо загадзя, што яны плануюць вось такі крок, як бы крок на замену Тутбая. І, на жаль, як і крокі астатнія, як я лічу Юрія Воскресенскага закладнікам тэрарыстаў. Тое самае, што з Романом Протасевичем, які таксама трапіў ім в руки. І трэба ставіцца до таго, што яны кажуць, как да людзей, які кажуць з автоматом за спиной. Ну, по-іншаму тут нема варыянтаў. Слухай, але ўсё ж такі, чаму варта было табе адмаўляцца ад такой прапановы? Па-першае, магчымасць выйсці з-пад нейкага там пераследу, па-другое, заставацца ў Беларусі, па-трэцяе, я даўно ведаю, што ты такі прыхільнік спробы наладзіць дыялог з усімі, і калі я там у цябе пытаўся, чаму ты супрацоўнічаеш з такімі досыць, ну, скажем, цікавымі медыарэсурсамі расійскімі, прарасійскімі, ты казаў, і праз іх трэба даводзіць там думку там сваю, ці распавядаць пра тое, што адбываецца ў нас. Ну, быў здольны. Вот табе магчымасць, можа быць, ты праз гэты рэсурс таксама мог бы нешта рабіць на карысць Беларусі. Ну, то мы бачым, што у Юрія Воскресенскага не атрымліваецца нічога рабіць на карысць Беларусі. Відавочна, што нічого не атрымалася бы, то бок я бы стал закладнікам, які бы як бы рабіў імітацыю працы. Да? Ну, імітацыя дыалога — это не той дыалог, за якого я з'яўляюсь прыхільнікам. Бо улада робіць зараз все, каб эміцировать, бо гэта не дыалог, это імітацыя ідзе. Даже з улікам того, што я в апошнія некалькі месяцаў удзельнічаў в тым ліку ў праўладных праектаў, і ты, ну, по дыалогу, да, нас запрашалі. І тое, што я бачу, гэта просто імітацыя. Гэта не есть дыалог. Добра, чаму не, давай мы да іншага ўсё ж такі. Вось гэтая нашумелая сітуацыя з падпіснымі лістамі за Валерыю Цапкала, якія подпісы, якія былі сабраныя штабам Цапкалы, але іх не прыняў ЦИК. Чаму вырашылі захоўваць гэтыя подпісы? Чаму ты ўзяў на сябе адказнасць за тое, што яны засталіся незнішчаныя, вось гэтыя падпісныя лісты? Ну, па-першыню, як можна знішчыць лісты, калі людзі падпісываліся? Для мяне гэта, ну, маральна было немагчыма. Все вельмі проста. Выбарчы працэс, электаральны працэс скончыўся. Все, у іх няма патрэбы. Навошта яны? Гэта кампрамат, фактычна. Ну, ніхто не ведаў, што гэта кампрамат, насамрэч. Але вось тая думка, якую я выказала тым, што дзяржава будзе выкарыстоўваць гэты подпісы,
ты бачыў, што жоўтыя слівы пацвердзіл гэта, што былі звольнены людзі, якія як бы взяты з гэтай базы. База захоўвалась не ў меня, база захоўвалась у Святослава Барбука, які зараз знаходзіцца в Барановичах в ВВС. І ён як бы нікуды не лез, ён не ўдзельнічаў асабліва, і в прынцыпе по вялікім рахунку там подпісы знаходзіліся в бяспекі. То, что, ну, атрымалось, что их затрымали с жонкой, для меня было, ну, такой, ну, новинной, як бы, ну, просто, и особливо то, что архив потрапил, ну, это навогул. Ну, лепей мы, напевно, спалили бы эти подписи, чем яны трапили до оккупантов. Ну, все ж таки ты не адказаў на пытанне, хто прыняў рашэнне захоўваць іх, і вот увогуле тады па часе, калі яны патрапілі ў рукі, вот калі гэта было, вядома гэты час? Так, это літаральна, вось калі арыштавалі Святослава Барбука, гэта панядзелак таму, праз панядзелак. І, ну, на жаль, гэта рашэнне прымал я, ну, каб захаваць іх. Мы іх вывозілі, некалькі месцаў менялі, і вот апошняе месца, дзе яны знаходзіліся, гэта былі ў него. Таму я, як бы, Зміцер, ты ведаеш, я не ухожу ад некай адказнасці. Безумоўна, за гэта рашэнне адказнасць толькі моя. Чаму? То есть вот была Валерый Цепкало сказаў знішчыць, а ты сказаў не знішчаем, вот таму твоя адказнасць. Валерий Цепкало казаў адвесці да ЦИКа. Мы стэлефановалі з ЦИКом, ЦИК адмовіўся прымаць у нас гэты подпісы. Яны нам параілі тады спаліць іх. Но паліць подпісы людзей, як бы, ну, ці выкідаць в сметніцу, на мой погляд, гэта все-таки было, ну, как бы ганьба. Ну, люди оставляли, люди с чистым шерым сердцем покидали подписи за Валерия, и мы их будем палить. Ну, так само неяк, ну, дивно выглядало. Ось. Да, нам удалося заховать частку, то бок им трапили не все подписи, бо мы поделили, каля 20 тысяч засталось поза межами вот этой справы. 20 тысяч, в принципе, в бяспеке знаходзіцца. Все ж таки я не разумею сэнс захоўваць, апроч ну вот гэтага, ну, нібыта маральнага аспекту, што людзі падпісаліся, як мы будзем іх знішчаць. Ну вот засталіся яны, іх не здалі ў ЦИК, іх не выкарыстаеш яшчэ раз там, как бы, на якой-нибудь выбарчай кампаніі. Для чаго? Вот якая мэта іх захавання? Ну, мы меркавалі, што, ну, сапраўды гэта цяжкае было пытанне, што з імі рабіць. І мы вырашылі як бы захоўваць. На жаль, небяспечна захоўваць. Ну, все-таки, ну вот, ну, реально, Зміцер, а што рабіць з імі? Ну, сказаць, добрую параду далі ў ЦИКу, спаліць. Паліць подпісы людзей, якія пакідалі, ну, за Валерія падтрымлівалі. Ну, не, напэўна. Не, гэта не паліць подпісы, гэта, ну, пазбаўляцца ад кампраметуючых, ці там, скажем, ад нейкіх таких вот, ну, ці абезапашваць. Слухай, гэтыя людзі, якія пакінулі подпісы, яны нічого не парушылі, ніякого законодаўства. Просто тое, што атрымліваецца зараз у нас в дзяржаве, гэта фашысцкі рэжым. Да, для фашысцкага рэжыму гэты подпісы были выкарыстаны ими, и это еще один доказ того, что как бы режим в принципе признае тое, что, ну, праз канал той же самый сумна вядомый спецслужбов, ён признае, что ён выкарыстоўваюць эти подписи для того, каб знішчаць беларусаў, для геноцида беларусаў. И в принципе зараз можно казаць о тым, что добра, что мы их захавали. З одного боку. Мы атрымалі еще один доказ того, что режим, які зараз дзейнічае в Беларусі, ён фашысткі. Я тебе нагадаю, раней яны изъяли все подписи, якія мы сдавали в ЦВК. То бок порядка 150 тысяч человек
попали под санкции, в принципе, под, ну, немагчымасць працы ў Беларусі. І мы мяркуем, што гэта все скончыцца, безумоўна. Ну, не можа такое працягвацца так шмат, ну. Ну, в прынцыпе, я магу зразумець такое стаўленне да подпісаў людзей, якія вось аддалі праявілі сваю грамадзянскую пазіцыю там адразу пасля там таго, якіх не прынялі ў ЦИК, і вот такая думка, ну як жа ж мы будзем іх знішчаць, але праходзіць там месяц, 2, 8 месяцаў, бачыш, што адбываецца ў краіне, да чаго это ўсё ідзе. І вот як па мне, ўсё ж таки тут ужо варта было ну, па-іншаму паставіцца да сітуацыі і да гэтых лістоў. Просто як ты лічыш, вось зараз атрымліваецца усе тыя людзі, і от з тваіх слоў вынікае, што не толькі тыя, якія вось у гэтых нездадзеных падпісных лістах, якія вот зараз патрапілі у рукі, але і тыя, якія нават былі здадзеныя, усе гэтыя людзі ну, мусяць адчуваць такое, ну, так, можа быць, адчуваць сябе ў пэўнай небяспецы. Ну так, сапраўды, таму я апублікаваў як толькі змог пост, каб людзі былі падрыхтаваны да гэтага. І чаму мы кажам пра, калі казаць пра адказнасць, то я адказны чалавек до конца. Калі что-то атрымалася такое, ну, можна было прамаўчаць, але я казаў пра гэта. І я лічу, што гэта дапаможа людзям, можа быць, неяк, ну, падрыхтавацца да гэтай сітуацыі, магчымай сітуацыі. Я паўтаруся, што 20 тысячаў, в прынцыпе, не трапілі ім яшчэ ў рукі, і наўряд ці трапят, і мы пастараемся знішчыць, на жаль, гэты подпісы. Адзінае, мы былі ўпэўнены, што яны знаходзяцца в небяспеке. Вот, ну, 100% ўпэўнены. І колькі часу прайшло, і яны не траплялі нікуды. Ну, на жаль, вось, ну, просто, напэўна, саўпадзенне ці як, што яны трапілі. Но ведаеш, вот яшчэ цябе могуць абвінаваціць у тым, што гэты допіс і гэта папярэджанне пра подпісы нездадзеныя і што яны патрапілі ў іншыя рукі, назовём гэта так, ты напісаў ужо толькі пасля таго, як з'ехаў з Беларусі, а стала гэта вядома табе яшчэ да тыдзень да ад'езду. Мог бы і раней напісаць. Мог раней, але калі б я напісаў раней, то, напэўна, я б не змог з'ехаць з Беларусі. Ну, все просто. Ну да, сітуацыя сапраўды вельмі такая даволі складаная. Яшчэ... Калі бы не дзеці, то калі б я был адзін, то я бы застался в Беларусі, безумоўна. Але пытанне стаяла ў дзецях. І мы з жонкай приняли, ну, я лічу, в принципе, абсолютно правильное решение съехать. Бо с момента ареста, в принципе, мы ведаем, что, магчыма, спецслужбы зараз пачнут громить штаб Цепкала, и тому, как бы, мой отъезд, ён абгрунтаваны гэтым. І акрамя подпісаў там трапілі іншыя дакументы, якія, ну, яны тычацца внутреннего взаимодействия, ну, паміж штабом и внутри штабу. И тому мы как бы лічым, что все-таки это небяспечна заставаться в Украине. Вот, может быть, ведаючы у пэўным сэнсе, што там былі за дакументы, можна цяпер уже папярэдзіць сваіх калег, а можа просто там іншых людзей выпадковых, пра тое, што, чым можа пагражаць патрапленне гэтых дакументаў у іншыя рукі, ці там, скажем, што можа быць паказана ў чарговым фільме расследаванні па БТ з гэтай нагоды? Все удзельники штаба Цепкала, яны в курсе. Мы общаемся поміж собой, тому все попереджены были одразу, як только Святослава затрымали. Ну, все были в курсе. Все было знищено, все переписки были знищены. Спецслужбы використовували його телефон, бо він
калі знаходзіцца за кратамі, был у сеці, мы гэта забачылі. І как бы, ну, мы максімальна аператыўна зрабілі все магчымае, как бы, ну, больш нічога не трапіла да іх. Дарэчы, ну тут пытаются, что ты рабіў на пасяджэнні гэта КСДС. Ты ўжо в прынцыпе патлумачыў, что калі прысутнічаў там, то у якасці журналіста ўсё ж таки. А як ты можаш зараз, можа быть, ужо больш свабодна можаш гаварыць пра ролю у гэтым савеце свайго былога паплечніка па працы ў штабе Цапкалы спадара Ланкіна? Ну, я могу только сказать одно, что разом с Юрием Воскресенским он также захоплен террористами. И треба разуметь, что он так само дейничает под погрозы аресту. В тем лику его сына, який был приговорен судом до 10 суток, але его выпустили. И, в принципе, у былога штаба был выбор у всех. Альбо працаваць на державу на гэтым круглым столе, альбо адмовіцца. Я таксама адмовіўся, і адмовіўся Святослав Барбук, які арыштаваны. Ну, нам гэта прапанова праходзіла намного шмат ранее, скажем так. Калі только Юрий пачынаў з Ланкіным гэту вот, ну, дзейнасць, имитацию деятельности по палітычнаму устройству Украины. То же самое я хочу сказать про Юрия Воскресенского. Юра находится в закладниках. Просто находится в закладниках. И у него нема іншага выйсця, як казаць тое, что ён кажа. На жаль. Ілля, можна я вярнуся яшчэ, ўсё ж таки такая даволі цікавая тэма, спроба стварыць сваю дзяржаўную платформу, такі эрзац замяняльнік Тутбаю. Табе сапраўды прапанавалі такую ролю галоўнага рэдактара, то есть прапанавалі табе быць такой дзяржаўнай Золатавай? Ну, фактично так, потому что моя партийность дозволяла им казать, дозволяла бы казать им про то, что ресурс быццам бы незалежный. И для меня это был выбор, як бы, ну, який я зрабіў. Я не буду имитировать деятельность. И тому вот отказ мой, калі я з'ехал. Я до апошняга никому не казал, что я съезжаю, не писал нигде. Тому что была небяспека просто там, ну, такого кшталту, як працуе Ланкін з Воскресенским, з заведением криминальной справы, и у тебя просто нема іншага выйсця, як працаваць на режим. Ну, я поспел з'ехаць. Ну, вось табе прапаноўваюць пасаду галоўнага рэдактара будучага там нейкага медыа, а ўжо пазнаёмілі, ну, ці, скажем, там сказалі, што вот рэдакцыя ўжо ёсць, ці там сказалі, што рэдакцыю ты будешь падбіраць сам сабе, вот былі нейкія такія? Я взял час памеркаваць, ну, вот той час, за якой я з'ехаў, памеркаваць гэта так, то бок журналістаў яны набяруць, я меркую, што яны, як яны кажуць, нармалізуюць Тутбай, і частка тутбаевцаў, магчыма, пайдзе туды. Ну, гэта будзе прымаць рашэнне, в прынцыпе, кожны сам. Добра, вернемся да сённяшняй сітуацыі, да сённяшняга твайго жыцця. Ўсё ж таки Варшава з аднаго боку зразумела, з другого боку, а у цябе ніякіх стасункаў ці пасля, скажем, заканчэння выбарчай кампаніі з Цапкалам ты больш не падтрымліваў ніякіх такіх працоўных там ці іншых якіх стасункаў, то есть не было прапановы там паехаць у Рыгу, там жа ж у яго нейкая ёсць свая база, свая платформа, там знайшлося б месца, можа быць. Ну, я з вялікай павагай адношуся да Валерія Вільямовича, але не. Ён сам вымушан, как бы, ну, там выжываць в Рігі, і зразумела было, што гэта не просты шлях, калі ты переезжаешь, бо у меня там ёсць кватэры у Менску, хата, как бы, ну, коттедж, а тут, атрымліваецца, нічога няма, ты приезжаешь і здымаеш жыллё. И для меня, ну, просто это, конечно, ну, іншае будет жыццё, не такое просто, як в Беларуси.
Вось, дарэчы, адзін з нашых слухачоў-гледачоў задае пытанне Мартынова. Ну, я так разумею, што гэта размова ідзе пра блогершу, якая працуе з Киева. Яшчэ у ліпені казала, што Ланкін цалкам разваліў працу штаба. Вы ўпэўнены, што менавіта яго шантажуюць, а не ён крот? Воскресенскі крот з партфоліо яшчэ з 90-х, калі ён разваліў даволі магутную ПКБ, партыя камуністаў Беларусі. Ну вот, что вы скажете? Я Юрию, у меня с Юрой я знаком давно, у меня дети навучались в одной школе, и я хочу сказать, что Юра, як и я, в свой час отдавал детей у беларускамоўны класс. Может быть, он и не афишевал это, але ну, я докладно ведаю, что его дети навучались на белорусской мове. И что тычется развала штабу, да, можно зараз по-розному оценивать працу Андрея з улікам тых падзей, які ну, как бы атрымаліся вот той інфармацыі, які мы ведаем зараз. Але мы зрабілі сваю працу. Мы сабралі на той момант больш за 200 000 подпісаў. То бок у гэтым плане все было добра, все было окей. Да, было шмат хіб. Но я бы казал про то, что у Андрея шмат хіб, тому что ён політычны, як казали при Советском Союзе, політычна неграмотны. Вот тому ён робіць памылки. И я до гэтага часу лічу, что его приход в КСДС гэта великая палітычная памылка. Ну, что лічыцца Андрея Ланкина. У Юрия навогул няма ніякіх, как бы, ну, няма ніякіх вариантов. Добра, давай на заканчэнне пра твае планы на бліжэйшае будучае. Ты вось прыехаў уже некалькі дзён, знаходзішся ў Варшаве. Ці паспеў ты за гэты час, ну, да прыкладу, падаць дакументы там на атрыманне статуса палітычнага ўцікача, ці там атрымаць від на жыхарства, ці вот, ну, якія планы ў гэтым сэнсе? Не збіраюся падаваць ніякую на палітычнага уцекача. У меня гуманітарная віза, якая дазваляе працаваць. У прынцыпе, што я і раблю. То бок мы здалі тэсты всей сем'ёй. І ну, я уже фактычна там трэці дзень, 2 дні уже выходзіл на працу. Магчыма, з улікам таго, што Роман, то есть арыштаваны, я гатов падключыцца як журналіст для працы з Варшавы, тому что мы зараз вольны, мы можем агучваць, ты, кто з'ехал, я маю на увазе, мы можем агучваць думкі, прапановы людзей, якія застаюцца ў закладніках. Потому что в Беларусі гэта рабіць небяспечна. Для кожнага, кто знаходится в краіне, то есть закладнік тэрарыстаў. По-іншаму ну, ніяк не кажаш. І паспрабуем неяк развіваць нейкія праекты. У тым ліку я яшчэ з верасня меркаваў пачаць нейкія каналы YouTube, но нельга знаходіцца в Беларусі і казаць праўду, то бок, ну, весці нейкі YouTube канал. Можна только гэта рабіць з'ехав. Ну, гэта бяспечна, на жаль. Калі ты кажаш пра тое, што ўжо некалькі дзён як выходзіш на працу, што гэта за праца? Ну, я пакуль падпрацоўкі, то бок в тым ліку, ну, і як я в Беларусфільме здымался в кино, тое самае я раблю і тут, в прынцыпе. Мы з дзецьмі сёння ездзілі на з'ёмкі і как бы удзельнічалі. Будзем падымаць польскае кіно. Ну што ж, магчыма, убачым цябе на ўзнагароджанні Оскарам за лепшую роль у польскім фільме праз пэўны час. Другога плану. Лепшая роль другога плану. Ну, дзякуй вялікі. Ну што ж, трымайся і спадзяюся, што не затрымаешся надоўга на чужыне і вернешся на радзіму. Я таксама мяркую. Ну, але мы ведаем, што нам вяртацца, на жаль, жыць как бы можно будет только калі Александр Лукашенко сойдзе з той пасады, за якую он уже трымаецца уже не сінімі пальцамі, яны, напэўна, уже пачырнелі. Так як он трымаецца. Ну што ж, дзякуй вялікі. Ілля Дабратвор, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы.